Святы роўнаапостальны князь Уладзімір у 988 годзе хрысціў Русь. Ён адмовіўся ад братазабойства, уйгарэмаў сотнямі жонак і стаў верным хрысціянінам. За ім пацягнуліся землі сучаснай Украіны, Беларусі і часткова Расеі. Гэта такая кананічная версія. А як было насамрэч? Ці вось так проста хлоп і агромністыя прасторы ўсходняй Еўропы сталі святой Руссю? З вами Кацярына Ваданосава у серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю, трызуб і пагоня. Тут мы разбіраем простыя, усім вядомыя, папулярныя, а часам складаныя і спрэчныя моманты нашай сумеснай гісторыі і сучаснасці. Ці быў Уладзімір першым, хто распаўсюджваў тут хрысціянства? Не. Пра большасць вандроўных хрысціянскіх прапаведнікаў, якія даходзілі сюды пешкі ці, напрыклад, даплывалі на дракарах вікінгаў, мы не даведаемся ніколі. Бо найчасцей летапісы натуюць гісторыі поспеху. Калі ў кагосьці атрымалася закласці манастыр ці навярнуць мясцовую эліту ў сваю веру. А вось калі пропаведь заканчвалася выгнаннем, у лепшым выпадку, ці смерцю, следу не застаецца. Тады імя прапаведніка будуць ведаць хіба на нябёсах. Тым не менш, сагі фіксуюць імя Торвальда Вандроўніка з Ісландыі, які нібыта хрысціў Полацак напрыканцы X стагоддзя. Чаму нібыта? Бо надзвычай цяжка дакладна супаставіць геаграфію, даты, а тым больш вагу поспеху місіі Торвальда. Быццам бы ён прыехаў, заклаў царкву Яна Прадвесніка, манастыр на гары, пад якой пасля і сам быў пахаваны. Але гісторыкі аб гэтым дасюль спрачаюцца. Але бясспрэчна тое, што яшчэ княгіня Вольга, бабка князя Уладзіміра, была хрысціянкай і нават запрашала ў Кіеў епіскапаў з нямецкіх земляў. Але тагачасныя кіяне прагналі місіянераў. Добра, што яны хоць жывыя засталіся. Да хрысціянства таксама талерантна ставіўся і Яраполк, папярэднік Уладзіміра на кіеўскім прастоле, хаця сам веры і не прымаў. Пры ім у Кіеве ўжо існавала царква, якую знішчыў Уладзімір, той самы святы, каб паставіць на гэтым месцы раскошнае такое віп-капішча з пярунам, Велесам, Дажбогам і іншымі супергероямі Марвел, парабачце, паганскага пантэону. Дык што ж сталася і чаму менавіта ва Уладзіміра атрымалася хрысціць Русь? З летапісаў ён выглядае як такі вычварэнец, Калігула свайго часу. Братазабойца, гвалтаўнік, уласнік гарэмаў у некалькіх гарадах агульным лікам на 800 жанчын. Божа, як у яго часу на ўсё хапала. Пра гісторыю са спаленнем Полацка і крывавым вяселлем Уладзіміра і Рагнеды мы ўжо казалі ў выпуску пра вікінгаў на Русі. Хаця зараз гісторыкі думаюць, што, можа быць, ніколі і не было крывавага вяселля. Але гэта іншая гісторыя. Адначасна Уладзімір, нягледзячы на малады ўзрост, менш за 30 гадоў, ужо быў прагматычным палітыкам. Каб перарасці местачковы, так бы мовіць, узровень і ўвайсці ў сур'ёзныя міжнародныя справы, патрэбныя крутыя саюзнікі. Каб вырашыць унутраныя пытанні, патрэбныя і іерархія, і кантроль. Дзяржава ж немалая насамрэч. Выбар хрысціянства вырашаў усе гэтыя пытанні. Найбольш уплывовая імперыя на той момант, з якой акурат мелі справы варажскія эліты паміж Балтыкай і Чорным морам, гэта, зразумела, хрысціянская Візантыя. Каб там прынялі ў сям'ю, Уладзіміру трэба было ўзяць за жонку, чарговую жонку, дачку імператара Ганну і самому прыняць новую веру. Сказана, зроблена. Пытанні іерархіі таксама важныя. Як там у язычнікаў? Ваяры могуць шанаваць Пяруна, земляробы Велеса, кожны рэгіён мае свае рэлігійныя ўпадабанні, асаблівасці і не навязвае іх іншым. А хрысціянства больш радыкальнае. Адзін кіраўнік на небе, адзін на зямлі. Тое, што трэба. Як пасля і было выяўлена на манетах Уладзіміра. З аднаго боку ён, а з іншага Ісус Пантакратар, усётрымальнік.
Прыняцце хрысціянства з Візантыі стала лёсавызначальным выбарам не толькі для Ўладзіміра, але і для ўсяго рэгіёну на стагоддзе наперад. А ў форме гістарычнага анекдоту засталася гісторыя пра ваганне Ўладзіміра наконт ісламу і юдаізму. Хрысціянства зайшло, маўляў, толькі таму, што там не забаронена піць віно. Але пакінем гэтую байку на сумленне летапісцаў. Дзесяцінная царква ў Кіеве, Сафійскі сабор у Полацку, рост манастыроў як ідэйных, эканамічных цэнтраў, першыя рукапісныя Евангеліі і ўрэшце Ефрасіня Полацка і Кірыла Тураўскі. Пра ўсё гэта мы ведаем яшчэ са школьнай лавы. Але наколькі глыбока ўваходзіла хрысціянства ў жыццё, у штодзённасць, дзе-небудзь на Чарнігаўшчыне ці на Віцебшчыне? Зразумела, што ніякай сацыялогіі мы не маем. І нават летапісы фіксуюцца хутчэй на норавах элітаў, а не шэрагавых дружыннікаў ці, не дай Боже, земляробаў. Канешне, ёсць археалогія. І ў пахаваннях той эпохі археолагі знаходзяць і літыя крыжыкі, і лунніцы, і выявы звяроў, і іншыя паганскія абярэгі. То бок, іх пры жыцці мог насіць адзін і той жа чалавек. Старая і новая вера суіснавалі. Было яшчэ такое распаўсюджанае ўпрыгожванне медальён-змеявік. З аднаго боку Маці Божая, а з іншага кубло змеяў. Сапраўдны сімвал двухвер'я. І адлівалі змеявікі ажно да 15 стагоддзя. Толькі ўявіце. А ў фальклоры і этнаграфіі паганскія матывы пратрымаліся яшчэ даўжэй. Калядкі з казою, булкі, яйкі на Вялікдзень, радаўніца з пачастункам на могілках. Усё гэта далёкае рэха той веры, якую фармальна знішчыў, а насамрэч інтэграваў Уладзімір. У выніку паўстаў такі сінтэз, які забяспечыў князю ідэалагічнае заплечча, але не руйнаваў пад корань традыцыю. Хрост гістарычнай Літвы, сэрцам і ядром якой былі землі сучаснай Беларусі, адбыўся ажно праз 400 гадоў пасля Уладзіміравага хросту. Вялікае княства Літоўскае, геапалітычны пераемнік Кіеўскай Русі. Яго землі ў часе росквіту расцягнуліся ад Балтыкі да Чорнага мора. Гэта была найвялікшая еўрапейская дзяржава. Але ёсць праблемка. Частка насельніцтва, элітаў і, галоўнае, уладары дзяржавы заставаліся язычнікамі. Князі Міндоўг, Кейстут, Альгерт сітуатыўна хрысціліся, пасля вярталіся да веры бацькоў, але каб выйсці на новы ўзровень, парадніцца з лепшымі дамамі Еўропы, патрэбны быў хрост, стабільны, адназначны. І пытанне вырашыў вялікі князь Ягайла. Пры ім напрыканцы 14 стагоддзя насельніцтва Віленшчыны, Гарадзеншчыны, Міншчыны было ахрышчана ў каталіцтва. Таму дасюль лічыцца, што тамтэйшыя праваслаўныя нашчадкі Уладзіміравага, больш ранняга хросту, а вось каталікі нашчадкі балтаў, ахрышчаных Ягайлам. Зрэшты, як і ў выпадку з Руссю, рудыменты старой веры нікуды не зніклі. Нават у 19 стагоддзі этнограф Адам Кіркор апісваў, як жыхары гістарычнай Літвы трымалі ў хатах вужакаў, як абаронцаў дому, а ў купальскую ноч ладзілі вясёлыя і, так бы мовіць, зусім нецнатлівыя гульні на пагорках па-над рэкамі, як і сотні гадоў да таго. І хрост Уладзіміра, і хрост Ягайлы былі найперш дзяржаўніцкімі рашэннямі. З той розніцай, што Уладзімір арыентаваўся на Канстанцінопаль, а Ягайла на Рым. Гэта быў геапалітычны выбар, вынікі якога расцягнуліся на багата стагоддзяў наперад. Але старая вера, паганства, нікуды не падзелася. Яна дагэтуль з намі. У народных песнях, у арнаментах, у знічках на могілках позняй восенню ці ў вуголлі купальскага вогнішча. Дзяліцеся, калі ласка, нашай інфармацыяй, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, мы вельмі ўдзячныя за гэта. І таксама мы будзем вельмі ўдзячныя за падтрымку данатамі па спасылачцы ў апісанні пад гэтым відэа. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.